зрителей, звучит государственный гимн Республики Беларусь. Добрый дзень усім аматарам беларускага футбола. Гарадскі стадыён у Слуцку вітае вас на матчы 12-го тура матчлайн першай лігі, у якім мясцовы Слуцк 2024 праэкзаменуе барысаўскі БАТЭ-2. Каманда гасцей засталася без галоўнага трэнера. Віталь Рагошкін адправіўся ў асноўны склад, а сёння Александр Баранаў, галоўны трэнер каманды да 18 гадоў, прывёз БАТЭ да лідару чэмпіяната. Ужо вядома, што былы калісьці нападнік барысаўчан Мікалай Рындзюк, які да апошняга часу працаваў у Баранавічах, узначаліць БАТЭ-2, але пакуль адбываюцца ўсе дакументальныя пытанні, пакуль уся заяўка даводзіцца туды, куды трэба, Александр Баранаў будзе ў якасці выканаўчага абавязкі працаваць галоўным трэнерам БАТЭ-2. Што тычыцца Слуцка, то у каманды ніякіх пераўтрубацыяў, ніякіх зменаў, спакойна. Гаспадары ідуць на першым месцы ў турнірнай табліцы. І сёння, насамрэч, дзякуючы асечцы Слоніма і чакаючы магчымую асечку СК-1938, які гуляе пазней, слушане могуць узмацніцца на першым месцы ў турнірнай табліцы. Але гэта ўсё нам пакажа матч, бо дублёраў таксама трэба ўмець перамагаць, бо каманда хуткая, каманда маладая і каманда, якая можа прадэманстраваць сенсацыю. Пры гэтым Слуцк сярод тыдня гуляў у кубку супраць мінскага Дынама, 0-2 саступілі случане тут на гарадскім, і сёння будзе таксама пытанне фізічнай падрыхтаванасці гаспадароў поля да гульні з не самым простым супернікам. Таму будзем глядзець мы за развіццём падзей на футбольным полі і будзем з цікаўнасцю наблюдаць за тым, што сёння будзе ў матчы адбывацца. Гэтыя 90 хвілін з вами будзе сачыць за матчам каментатар АБФФ Іван Міцкевіч. Вітаем усіх, хто далучыўся да нашай трансляцыі на YouTube-канале АБФФ. І хуценька будзем звяртацца мы да стартавых складаў каманд, да судзейскай брыгады і сачыць за футболам. Пачнем менавіта з арбітраў, прабяжымся па іх персаналях. Сергей Клімашэўскі, галоўны рэфері сённяшняга матча, ён прадстаўляе горад Мінск, хаця нарадзіўся гэты рэфері ў Баранавічах, там жа будаваў калісьці сваю гульнявую кар'еру, але ж перабраўся ў Мінск і менавіта з мінскай рэгістрацыі працуе арбітрам у полі. Гэта ўсё нюансы. Яму дапамагаюць Анатоль Муха, таксама са сталіцы, Мікалай Казак з гарадскога пасёлку Зембін, чацвёрты арбітр Андрей Бітчык, горад Салігорскі, інспектор сустрэчы Віталь Малюцін, горад Магілёў. Такая вось у нас разнастайная брыгада арбітраў і тых людзей, хто за гэтымі самымі арбітрамі сочыць. Ну, мы хуценька будзем звяртацца да стартавых складаў, але пасочым за гэтай атакай БАТЭ-2. Платон Каласоўскі пракідвае мяч на Ярослава Кузьмянка, але ж
Кузьмянка ад гэтага самага мяча хутенька адціскаюць, аут на карысць Батэ, і мы хутенька прабяжымся па стартавых складах. Мікіта Роба, галкіпер футбольнага клуба Слуцк, 35-й нумар на яго шотцы. У поле яму дапамагаюць 5-й Артур Чудук, 6-й Артем Толкін, 9-й Владислав Сычоў, 11-й Владислав Федосаў, 15-й капітан каманды Андрей Рум, 17-й Дмітрий Некрашевич, 21-й Ігнатій Сідар, 27-й Вадим Курлович, 44-й Андрей Шкондин, 77-й нумар у Арсенія Канцыдайлова. Александр Гардзейчык, галоўны трэнер футбольнага клуба Слуцк. І, як мы ўжо казалі, Александр Баранаў, выканаўчы абавязкі галоўнага трэнера футбольнага клуба БАТЭ-2, яго выбар на сённяшнюю гульню. Галкіпер Арсеній Скапец, нумар 35. У поле яму дапамагаюць Роман Аліеў, нумар 7, Платон Колосовскі з капітанскай павязкай нумар 8, Ігнат Куімаў, 10, Евген Шахнович, 14, Матвей Гаўрылаў, 22, Глеб Протасеня, 24, Максим Мардас, 44, Евген Махнач, 47, Валерий Кисель, нумар 66, і Ярослав Кузьмянок, нумар 77. Хутенька прабегліся па складах, як і прапанавалі, і нічога нам не будзе перашкаджаць сачыць за футболам. Спадзяемся, што ён будзе гэткім жа хуткім, гэткім жа выніковым, як наш спідран па складах сённяшніх каманд. 475 чалавек на нашай трансляцыі. І вітаем усіх, хто далучыўся да нас у гэтай трансляцыі. Ужо прапануюць гасцей накарміць цукрам, але гэта можа быць жэст гасціннасці ў перапынку, калі случайна свой фірмовы прадукт прапануюць сваім гасцям ад'есці менавіта ў перапынку. Ну а на поле карміць каманды адна адну будуць толькі небяспечнымі атакамі, галамі і усім гэтым падобным. Курловіч тым часам мяч перахапіў, аддаў перадачу наперад. Але ж не атрымалася ў Дмітрия Некрашевича гэты мяч прыняць. І БАТЭ-2 распачынае сваю атаку пасля аута. Даходзіць мяч да Арсенія Скапца, галкіпера, які нядаўна працягнуў пагадненне з барысаўскім БАТЭ да 2028 года. Галкіпера, які яшчэ нядаўна выклікаўся ў зборную да 19 гадоў. Ну і ў цэлым Арсеній Скапец гэта брамнік, які часцяком катаецца паміж асноўным складам БАТЭ і яго дублем, таму што хлопец малады, патрэбна яму практыка. Ну і на Арсенія Скапца вялікія надзеі складаюць барысаўскія заўзятары. Усё ж такі свой выхаванец, усё ж такі чалавек, які прайшоў усю піраміду барысаўскай школы. І спадзяюцца многія барысаўскія заўзятары, што менавіта з цягам гадоў Арсеній Скапец зойме сваё месца у варотах асноўнага складу. Ну а пакуль што ён дапамагае сваёй камандзе ў матчы з лідарам чэмпіянату. Кузьмянок. Праз цэнтр гуляе. Там у барацьбе Чудук, але ж Платон Колосовскі з мячом. Слуцк гэтым самым мячом завалодаў. І будзем глядзець, будзем чакаць развіцця атакі гаспадароў. Пакуль што чакае гэтага самага развіцця Артем Толкін. Аддае перадачу на Артура Чудука, але той не гуляе на Дмітрия Некрашевича, не бачыць гэты рывок. І зноў жа Чудук цягне мяч сам. Некрашевич уключаецца, але Чудук пераводзіць на супрацьлеглы край. Пераводзіць дакладна. Перадача ў штрафную, там Владислав Федосаў да мяча не паспявае. Але ж добра Слуцк зараз прыдумаў атаку праз правы край. Ну а мы тым часам будзем назіраць за атакай БАТЭ-2. Ягор Махнач яе распачынае. Абаронца пад 47-м нумарам і аддае перадачу на аднаго з сваіх партнёраў. Бачым, што БАТЭ імкнецца пакуль што праз цэнтр дзейнічаць. Ёсць варыянты і праз край разгуляць, але там Дмітрий Некрашевич апускаецца у абарону і дапамагае Артуру Чудуку
дзейнічаць менавіта на сваёй палове поля. Адзначым мы, што Слуцк выбудоўваецца ў тройку цэнтральных абаронцаў, дзейнічаць у цэнтры Чудук, Толкін і Ігнатій Сідар. Пры гэтым Сідар уздымаецца пры выхадзе з абароны на пазіцыю апорнага паўабаронцы. Вышэй ідзе Вадзім Курловіч, які зараз з мячом апынуўся. І праз цэнтр Слуцк спрабуе сваю атаку разгарнуць праз Арсенія Канцыдайлава, футбаліста. Насамрэч, вельмі цікавага лёсу хлопца, які многа пагуляў у вышэйшай лізе за той ж Брэсцкай Дынама, за той жа Гомель, але ж пэўны час Арсеній Канцыдайлаў правёў яе ў медыялізе. Ну і часцяком больш увагі надаваў свайму тык-току, чым футболу, але ж зараз праз Слуцк вяртаецца на прафесійны ўзровень, прычым робіць гэта добра, дакладна. Арсеній Канцыдайлаў адзін з лідараў гэтага Слуцка. Дмітрий Некрашевич тым часам у барацьбе мяч выпускае па-за межы поля. Ярослав Кузьмянок будзе ўводзіць мяч з аўта. Закід. Максим Мардас на краі. Яшчэ адзін чалавек, які актыўна працуе за асноўнай камандай, але дапамагае і дублю. Але ж няўдалая перадача. Слуцк перахапіў і таксама зноў жа вярнуў мяч Батэ-2. Барысаўчане зноў жа выходзяць з абароны. Яўген Шахновіч тут разам з Ягорам Махначом дзейнічаюць у цэнтры абароны. І пакуль што перапас паміж цэнтральнымі. Мы бачым, Махнач адпраўляе мяч наперад. Мардас там сустрэўся, але ж аут толькі на карысць сваёй каманды зрабіў. Але зрабіў гэта каля мяжы поля, таму гэты самы аут можа быць вельмі небяспечны. 8 за невялікім хвілін мы сочым за гэтым матчам. І пакуль што даволі спакойна, што ў адных, што ў іншых варот бачым мы, што каманды не імкнуцца адразу лезці на ражон, не імкнуцца адразу штосьці ствараць, а пакуль што больш прыглядаюцца да супернікаў. І зараз Мардас падае, але ж там надзейна Толкін дзейнічае. І Слуцк мячом завалодаў, але ж да Махнача мяч дайшоў. Назіраем далей. І будзем глядзець за атакай Батэ-2, якая разгортваецца левым краем. Прастрэльная перадача, спроба прабіць, і гэта вуглавы, блакуецца мяч менавіта слуцкімі абаронцамі. Першы падобны стандарт каля варот Слуцка. І будзем глядзець мы за гэтым стандартам. Падача на бліжэйшую стойку. Там Ягор Махнач галавой гуляе. Але ж такое пачуццё, што нават свае ж партнёры не чакалі, што дацягнецца ён да гэтага мяча. Канцыдайлаў атрымлівае па нагах. І не атрымліваецца у Арсенія выйсці ў сваю атаку. Прыпыняе Сергей Клімашэўскі гульню, як мінімум на той перыяд, пакуль Канцыдайлаў на газоне знаходзіцца. І чакае магчымай дапамогі медыкаў, калі яна спатрэбіцца. Канцыдайлаву арбітр кажа ўздымацца на ногі. Ніякага парушэння правілаў не фіксуе Сергей Клімашэўскі ў гэтым эпізодзе. І вось Батэ-2 будзе выходзіць у сваю атаку. Ярослав Кузьмянок яе будзе распачынаць правым краем. Перадача ў цэнтр. Зноў жа, барысаўчане спрабуюць знайсці варыянт менавіта праз вось такое разгортванне лева, а цэнтр права. Але ж тут уже на правым краі Уладзіслав Фідосаў, які спусціўся, стварае праблемы Батэ. Перадача ў бок Рума. Рум
Пробіває по воротах Андрей Рум. І тільки аут заробляє на користь своєї команди. Ось такий епізод з перахопу стварають господари поля. І будемо назирати за стандартом закиду бок того ж Рума. Подача. Дмитрий Некрашевич прострелює на Концедайлова занадто моцно. Арсеній не здолів м'яч прийняти так, як треба. І Батэ у свою контратаку переходить. Максим Мардас, але тут Ігнатій Сідар на опиті. Все ж таки оборонця яшчэ апошнім сезоном гуляв у вышэйшай лізе за Новополоцкі Нафтан. Перарваў атаку сваіх супернікаў, яшчэ і парушэнне на сабе зарабіў. І будзе стандарт на карысць Слуцка. Подказывать Болбою, что трэба хутенько мяч подавать. Артур Чудук. Каля мяча на гэтым стандарте. І Мікіту Робака подключае. Робак зноў жа на Чудука. І той моцна наперад туды на вялізнага Владислава Федосова. Але ж той же самы Федосов з мячом не вельмі дакладна сустрэўся, згуляў на партнёра. І вось зараз Андрей Рум пераводзіць на Дмітрия Некрашевича. Некрашевич спрабуе ў цэнтр аддаць, не атрымліваецца. Кісель на Каласовскага. У Каласовскага много прасторы. А той на Ярослава Кузьмянка гуляе. Кузьмянок зноў жа ў цэнтр. І перавод на супрацьлеглы правы край. У цэнтры паўабароны у Батэ, дарэчы, дзейнічае Ігнат Куімаў, нібыта такі вось дыспетчар. І зноў жа да Мікіты Робака мяч даходзіць. Чудук. Пакуль што не хапае, здаецца, нейкай хіміі паміж Чудуком і Дмітром Некрашевичам. Много спрабуе Слуцк менавіта гэтым бліжэйшым да нас левым краем гуляць, але ж вось зараз бліжэй да правага Слуцк змяшчае на Толкіна, той зноў жа на Чудука. Ну і Слуцк пакуль што нікуды не спяшаць. Такое пачуццё, што каманда ўжо 3-0 выйграе і проста даводзіць справу да канца, хаця 0-0 у нас на табло. Але Слуцк – гэта каманда, якая добра вядомая тым, што можа 90 хвілін суперніка ганяць, а на 91-й забіць. У нас тым часам спрабуе Батэ перайсці ў сваю атаку, не атрымліваецца ў іх гэтага зрабіць. Робак. І гуляе зноў жа на Артура Чудука, які, як заўсёды, бліжэйшы да галкіпера апынуўся. Той на Курловіча. І пайшла падтрымка па трыбунах, але ж пад гэту самую падтрымку Слуцк мяч страчвае. І Арсеній Скапец з ім сустракаецца. На Кузьмянка аддае. Кузьмянок у цэнтр. Мардас. Зноў жа Кузьмянок. Шахнович. Махнач. Зноў ж Шахнович. І зноў Ягор Махнач. А мячом валодае. Няўдала. Наперад абаронца яго адпраўляе. Кісель. Скидка на партнёра. Кузьмянок спрабуе пяткай знайсці Мардаса. Не атрымліваецца. Ігнат Куімаў. На Каласовскага. Платон у цэнтры прабівае па варотах. Прабівае міма. Ну гэта, па сутнасці, першая спроба.
барысаўчан штось стварыць, зарабляюць яны вуглавы ў гэтым эпізодзе. 17-я хвіліна і другі вуглавы у нас на карысць БТ-2. Глядзім далей. Барысаўчане. Мяч разгулялі, Кузьмянок прабівае па варотах, але зноў жа міма. І будзе Мікіта Робак уводзіць мяч у гульню. Васемнадцатая хвіліна у нас распачалася. Ну і што мы адзначым? Пакуль што гульня даволі павольная. Ўсё ж такі не тое, што адбывалася ў Доўбезні, у супрацьстаянні Нівы і Маладзечна. Там, дарэчы, гаспадары з выніковым лікам 6-0, нібыта ў тэнісе, закрылі гэты матч. Маладзечанцы другі раз пры Юрыі Пунтусе прапускаюць 5 галоў і больш. Ну і, ў прынцыпе, можам мы зазначыць, што пэўныя праблемы ёсць у складзе зелёна-белых, якія ставяць сабе мэтай вяртанне ў вышэйшую лігу, але пакуль калі Слуцк спакойна набірае пункты, маладзечанцы з адной нагі на іншую храмаюць, гэтак жа як Смаргонь. Пакуль што з тых каманд, хто апошнім сезонам эліту пакінуў, Слуцк самы стабільны лідар чэмпіяната, амаль не страчвае пункты каманда. І адпраўляецца мяч у нас у штрафную, тым часам стандарт Слуцк зарабіў. Разгуляў няўдала, барысаўчане перахапляюць, спрабуюць выйсці ў контратаку. Там Канцыдайлаў на падборы добра дзейнічае Толкін. На Канцыдайлава. Канцыдайлаў аглядзеўся. Не пабачыў варыянтаў самому прайсці. І выбіў мяч па-за межы поля. Назіраем далей. Валодаюць случане мячом. Сідар аддае перадачу. Рум занадта жорстка прыймае мяч зараз Андрэй Рум. І памылка ад Артёма Толкіна. Слуцк можа зараз атрымаць праблемы. Каласоўскі на Мардаса. Мардас у штрафной прабівае, блакуе гэты удар Ігнацій Сідар. Канцыдайлаў на Сычова гуляе. Пабег Уладзіслаў наперад. Але ж перахапілі мяч барысаўскія футбалісты падавацы сваёй лаўкі. І Ярослав Кузьмянок зараз валодае мячом. Кісель. Зноў Кузьмянок. Што надалей пераходзіць мяч на левы край. І аут на карысць Слуцка. І вось так 20 хвілін у нас падышлі да сканчэння ў гэтым матчы, пакуль што 0-0. І БТ насамрэч больш небяспечна глядзіцца, чым каманда гаспадароў. Валодаюць мячом якраз дублёры. Ну і вось зараз Ярослав Кузьмянок велізарную прастору атрымліваць. Дмітрый Некрашевіч не здолеў мяч перахапіць, пакінуў зону. Але ж Кузьмянок гэтай прасторай не скарыстаўся, няўдалая падача. Ну і вось зараз Ігнат Куімаў на падборы, скідае на Кіселя. Той далей на свайго партнёра, гэта Яўгор Махнач, Яўген Шахновіч. Зноў жа Кісель. На край на Каласоўскага. Каласоўскі так нібыта прапусціў за спіну, аглядзеўся пры гэтым і згуляў на Кіселя. Каласоўскі. Кузьмянок. Зноў Кісель. Махнач. На Пратасеню. І няўдалая перадача. Перахапіў Слуцк. Можна зараз бегчы ў контратаку, але ж там
Адпрацоўвае адзін з абаронцаў. Ёсць варыянт падаць мяч у штрафную, хаця ідзе прастрэл. Слуцк зноў жа перахапляе, зноў жа спрабуе выйсці ў контратаку. Андрэй Рум скідае на партнёра. Гэта Курловіч. Курловіч надалей на Сычова. Сычоў так. Ведаеце, кажучы добрым беларускім словам, нязграбна скідае на партнёра, але ж мяч застаецца ў Слуцка. Пры гэтым барысаўчане паспяваюць вярнуцца на сваю палову поля. Глядзім далей. Удар па воротах Мікіты Робака. Галкіпер спраўляецца. Апладысменты па трыбунах. Ну і пакуль што амаль без працы. У нас Арсеній Скапец знаходзіцца. Ведаеце, галкіперу трэба кепку выдаць, бутэлечку вады, каб ён там не перагрэўся проста. Гэтыя слуцкія амаль плюс 29. Ну, у нас тым часам атака гаспадароў. Некрашевіч змяшчаецца ў цэнтр, заходзіць у штрафную, прастрэльвае няўдала. Сычоў на падборы. Падключае Рума ў цэнтры. Рума з ног збіваць без парушэння правілаў. Батэ ў сваю контратаку выходзіць. І Ігнацій Сідар уздымаецца і перарывае. Гэты эпізод. Андрэй Рум падыходзіць да Сергея Клімашэўскага. Атрымаць тлумачэнне, чаму ў гэтым эпізодзе прамаўчаў яго свісток. Пакуль што даволі спакойная гульня для рэферы, амаль незаўважны. Сергей Клімашэўскі. І вось у нас тым часам зноў жа барысаўчане мячом завалодалі. Да Скапца ён даходзіць. Адразу кідаецца Слуцку прэсінг. Шахновіч спрабуе перадачай знайсці партнёра. Перахоп ад Слуцка. Сычоў закідвае. Але ж закідвае занадта моцна. І выходзіць мяч па-за межы поля. Ну і нібыта на чэмпіянаце свету 24-я хвіліна у нас гідрейшн брэйк. Пауза на вадапой. Для футбалістаў ўсё ж такі спякотна у нас у Слуцку. І трэба футбалістам аднавіць водны баланс. Далучаемся і мы да гэтага перапынку. Усё ж такі што футбалісты, што каментатар, па сутнасці, у аднолькавых умовах знаходзяцца. Усё ж такі лета ў нас над усёй Беларусю, а не толькі над полем. І будзем глядзець мы за працягам гэтай гульні. Дарэчы, для каманд гэта не толькі магчымасць папіць, ну, але гэта і магчымасць штосьці абгрунтаваць з трэнерамі, такі вось невялічкі тайм-аут правесці. Паглядзім, што з гэтага выйдзе. Распачынаецца гульня свістком Сергея Клімашэўскага. Скапец моцна наперад выносіць і свайму калегу Мікіце Робаку аддае зараз мяч. Робак на Сідара. І Ігнацій Сідар на Артёма Толкіна гуляе. Толкін закідвае мяч наперад. Фідосаў з мячом сустрэўся, але ж барысаўчане выбілі яго з-пад нагі. І аут на карысць Слуцка быў. Зараз аут на карысць ужо Батэ. У нас будзе зноў жа атака Слуцка. Перахапілі мяч гаспадары поля.
Курлович. Нарума. Ну и все-таки тут есть вариант, что Слуцк просто растягивая свою моц на 2 тайми. Все-таки сярод тыдню команда у кубку гуляла. Зараз треба уже гулять у чемпионате. Ну і нязвычна рано Слуцк розпочинав свой шлях у Кубку Беларуси. У нас тим часом доходить мяч до Дмитрия Некрашевича. Той на дриблінгу скидає на партнера. Спроба удара від Федосова, навіть скидки. Але ж ні той, ні інший не проходить. І аут на користь Слуцка. Знову ж, при гэтым барысаўчане гуляюць настолькі чыста, што пакуль што ніводнага вуглавога мы не побачили каля іх ворот. Добра разумеем, што вуглавыя могуць для Слуцка стаць добрай зброяй. Ёсць і Чудук, і Толкін, і той же Федосаў, і Рун з Курловічам, якія могуць і зачапіцца галавой згуляць. Чудук метраў з 35 прабівае, але ж робіць гэта недакладна. Барысаўчане разгулялі мяч каля сваіх ворот. Кісель з ім сустрэўся, цяпер Махнач, і будзе Ягор шукаць варыянт праз Арсенія Скапца. Кісель на Шахновіча. Зноў жа Кісель. Слуцк такім вось не самым актыўным, але прэсінгам суперніка прымусіў патрымаць мяч на сваё палаве поле. Але вось зараз Батэ ў атаку выходзіць. Мардас. Протасення тут быў. Зараз Мардас у штрафную уваходзіць. Мардас можна біць, ён гэта робіць і вышэй за браму, але ж там, здаецца, праз рыкашэт робіць свой удар Максим Мардас. Так, дакладна, трэці вуглавы каля ворот Слуцка. І пакуль што ў гэтым кампаненце каманда Александра Баранова наперадзе. Што ў нас па лаўках запасных-то, дарэчы, трэба заглянуць пасля гэтага вуглавога. Ўсё ж такі вялікую стаўку той жа Слуцк будзе рабіць на другі тайм. Каманда часцяком забівае менавіта бліжэй да канцоўкі. Як гэта было, напрыклад, у супрацьстаянні з Юнікс Лабс, тады на 90+2 хвіліне Слуцк адкрыў лік у матчы. Ну і вось зараз Вадим Курлович з мячом. Паглядзім за гэтай атакай, потым зазірнем на лаўкі запасных. Хто можа ўзмацніць што адных, што другіх. Тым часам Некрашевич на дрыблінгу скідае на партнёра. Сычоў не здолеў прабіць. Але трэба даводзіць барацьбу за мяч да апошняга. Парушэнне правіла з боку Владзіслава Сычова. У Слуцка запасны галкіпер Ілля Бранавец. З палявых могуць з'явіцца Вадим Цылуйка, Ілля Цішуроў, Павел Цыслюкевіч, Алексей Сямёнаў, Марат Васількевіч, Ярослав Яроцкі, Владзіслав Кульчыцкі, Владзіслав Чабатар, Богдан Куцы. У Батэ Міхась Клякін, галкіпер, які сёння знаходзіцца на лаўцы і можа ўступіць у гульню, калі штосьці з Арсеніем Скапцом адбудзецца. З палявых Глеб Патапінок, Алексей Панасевич, Максим Карпович, Матвей Товкач, Ян Шумскі, Ягор Фіськоў, Дмитрий Крашкевич, Артём Шрейн і Елисей Старыкаў могуць вступіць у гульню. Большасць гэтых хлопцаў з Александром Барановым яшчэ нядаўна узаемадзейнічала ў камандзе да 18 гадоў. У нас тым часам Батэ ў сваёй атацы. Добрая перадача ў бок Мардаса, але ж там Артур Чудук перакрывае варыянт для нападачка, выбівае мяч па-за межы поля. І яшчэ адзін вуглавы, чацвёрты ў нашым матчы на карысць Батэ. 24-0 па вуглавых у нас на карысць гасцей. 31-я хвіліна. І пакуль што ў нас 0-0. Ведаеце, я свайму калегу Дмітрию Шиферштейну зайздрошчу па-добраму. Все ж таки у яго пры гэтых лічбах на табло былі лічбы 4-0. У нас пакуль што нулі. Ну, все ж таки у маладзежна нейкія сур'ёзныя праблемы камандай у кубку.
ад Батэ прапусціла 4, аднойчы забіўшы ў чэмпіянаце, дагэтуль 4 прапусціла, аднойчы забіўшы ад Скану. І вось зараз 6 ад Нівы. У нас тым часам сігналізуюць барысаўчане, што мяч у руку патрапіў аднаму з футбалістаў Слуцка, і Сергей Клімашэўскі адпаведна на гэты сігнал прызначае стандарт каля мяжы штрафной Слуцка. Там і лайнсмен падказаў. Таму будзем глядзець мы за вялікай небяспекай, якая можа выліцца ў вялікія праблемы для гаспадароў поля. Тут пэўная увага на Платона Каласоўскага, барысаўскага капітана, але ёсць і іншыя выканаўцы каля мяча. Яўген Шахновіч гэта хутчэй пад падачу, Платон Каласоўскі пад прамы удар. Але Шахновіч прабівае, робіць гэта міма. І будзем мы назіраць за наступнымі падзеямі. Калі матч скончыцца менавіта ўнічыю, Слуцк набярэ 29 пунктаў, будзе спадзявацца сёння на перамогу Юнікс Лабс. Калі не, то калі СКА менавіта пераможа у супрацьстаянні з айцішнікамі, то 2 пункты будзе паміж лідарамі нашай турнірнай табліцы. На 3-м месцы гомельскі Бумпрам, 23 пункты, 4-й Слонім, таксама 23, Бумпрам вышэй па розніцы. Плюс 12 у гамельчан, плюс 11 у слонімчан, 22 пункты Солігорск, 20 у Ліды, Дынамо 2 і Нівы, 17 у Валны, 16 Маладзечна, 12 пунктаў Астравец, 12 пунктаў пры нічыей будзе і ў Батэ 2, 11 пунктаў Юнікс Лабс Орша, 10 Гомель 2, Смаргонь, Мінск 2, 4 пункты Сіповічы. Вось такая у нас турнірная табліца. Будем назирать за аутом на карысць Батэ 2. І выконваць барысаўчане. Гэта стандарт. 35-я хвіліна у нас распачалася. Пакуль што матч не тое, каб цікавы, ведаеце, у такое надвор'е, якое стаіць на Беларусі, можна было б замест футбола добрую іспанскую традыцыю включыць, зрабіць сабе сіесту, паспаць сярод дня. Але будзем глядзець. Ну, ведаеце, як адбываецца на чэмпіянаце свету, калі ты глядзіш, калі ты не спіш, каманды гуляюць 0-0, а калі ты ідзеш спаць. Канада і Катар выдаюць 6-0, Германія і Кюрасау выдаюць 7-1. І таму трэба глядзець, каб не прапусціць нічога цікавага. Ну, у нас тым часам Канцэдайлаў у цэнтры поля з мячом сустрэўся, летні на пазіцыі апорнага. Канцэдайлаў парушэнне на сабе зарабляе. Адразу на Некрашевіча дзейнічае. Супраць яго Платон Каласоўскі, які барацьбу выйграе. Скідае на Кузьмянка. Кузьмянок наперад, там Максим Мардас. І той зарабляе аут на карысць сваёй каманды. Кузьмянок. Збіваюць яго з ног. І быццам бы да сканчэння першага тайма мы падыдзем з тымі ж лічбамі, з якімі пачыналі, 0-0. Пакуль што не самы багаты на эпізоды матч мы з вами назіраем. Ну, в прынцыпе, такі вось тыповы Слуцк, які многа не стварае, сам многа не дае ствараць. І, у прынцыпе, каманда такім чынам спакойна ідзе да сваёй мэты, да вышэйшага дывізіёна.
Усё ж таки лепш так, калі ты гуляеш, магчыма, не ў самы прыгожы футбол, які дае вынік, чым ты будзеш гуляць як мага прыгажэй, але знаходзіцца там недзе ўнізе ці ў сярэдзіне турнірнай табліцы. Шахновіч валодае мячом, аддае перадачу праз цэнтр, яна не праходзіць. Адказ ад Слуцка не самы лепшы, не даходзіць перадача да Федосава. Ну і пакуль Уладзіслаў Федосаў не вельмі заўважны. Магчыма, мы ўбачым яго цёзку Чабатара у другім тайме. Але нападаючы заўважны тады, калі да яго даводзяць гэты самыя мячы. Пакуль што паўабарона Слуцка з гэтым не тое, каб спраўляецца. Рум спраўляе мяч на Канцыдайлава. Ну і вось зараз сам Федосаў не паверыў, што штосьці атрымаецца з гэтай атакі. І ў нас Ягор Махнач валодае мячом, аддае перадачу на Максіма Мардаса. Мардас зачапіўся, на Кузьменка згуляў. І той рыкашэтам праз Арсеня Канцыдайлава адпраўляе мяч па-за межы поля. Зноў жа Кузьмянок. Махнач. Рум уключаецца ў прэсінг. Махнач суперніка прыбраў, згуляў на Пратасеню. І парушэнне правілаў з боку Ярослава Кузьмянка. Андрэй Рум на газоне. Хутка Курловіч разгуляў на Некрашевіча. Падача і не дацягнуўся зараз да мяча ўсё той жа Уладзіслаў Федосаў. Аут на карысць БТ2. Пайшоў закід. На. Партнёра з гэтага стандарта Слуцк мяч перахапіў і давёў да Мікіты Робака. Галкіпер адразу Толкіна падключыў. Той на Рума. Рум далей на Канцыдайлава. Канцыдайлаў. Добры закід. Дацягнуўся там да мяча партнёр. Ёсць варыянт мяч прытрымаць. І вось так паспрабаваць згуляць. Вуглавы першы ў гэтым матчы на карысць Слуцка. Мы будзем глядзець фактурныя такія велізарныя абаронцы, што Чудук, што Толкін, што Сідар ідуць у штрафную, там і Федосаў. Ну і чакаем мы падачы. У штрафную. Адпраўляецца мяч на бліжэйшую стойку. Там паветра за БТ застаецца. Каласоўскі памыляецца пазіцыйна. Андрэй Рум. Мацнейшы закід. Але ж у становішчы па-за гульнёй знаходзіўся партнёр. І БТ будзе распачынаць сваю атаку. У становішчы па-за гульнёй у нас залез Андрэй Шкондзін. Дарэчы, правы абаронца ў Слуцк пераходзіў менавіта з барысаўскай каманды. Таму для яго гэта можа быць супрацьстаянне вельмі прынцыповае. Але пакуль што ўсё ў нас даволі так спакойна. Усё ж такі з іншага дубля БТ Шкондзін пераходзіў. З таго дубля, з якім працавалі Артём Канцавы, які звольнены быў нядаўна з асноўнага складу БТ Іван Мігаль, які зараз кіруе Астраўцом. Ну а пасля сыходу Шкондзіна ўжо паспеў папрацаваць Віталій Рагошкін, зараз Алексей Баранаў. Ну а у нас Сергей Клімашэўскі пасля вось такога прыёма гульню спыняе. Парушэнне правілаў з боку барысаўскіх футбалістаў. І стандарт для Слуцка. Можна тут прыдумаць падачу. У нас тым часам Канцыдайлаў і хтосьці яшчэ каля мяча. Хаця можна разгуляць і праз Рума, але ж падача ідзе.
Максим Мардас, першы ў паветра, але там Сідар дацягнуўся, скінуў, удар па варотах, гэта 1-0, гэта Артур Чудук. Слуцк открывае лік летні першым сваім момантам. Усё ж таки казалі мы, што небяспечная гэта каманда на стандартах. Скарыстаўся Слуцк сваім эпізодам і робіць лік каманда гаспадароў 1-0. Артур Чудук з перадачы Ігнатія Сідара адкрывае лік у гэтым матчы. Вось так. Здавалася, Максим Мардас паветра выйграе, але дапрацаваў эпізод да сканчэння. Ігнатій Сідар скінуў на Чудука, ну а той беспамылкова прабіў па варотах. Летні першым ударам у створ, прабіваючы Арсенія Скапца. Ну тут галкіпер уже нічога не мог зрабіць. Абаронцы яму такую вось мядзвежую паслугу зрабілі. Слуцк выходзіць наперад на 42-й хвіліне. І бачым мы, за кошт чаго каманда ідзе ў лідарах турнірнай табліцы. Вось гэта проста увага да момантаў. Ты можаш стварыць 10 эпізодаў, нічога не рэалізаваць, а можаш вось так атрымаць один момант, забіць і выйсці наперад. У супрацьстаянні Федосаў скідае на Некрашевіча, той не здолеў прайсці праз ціск супернікаў. Рум аддае на партнёра. Шкондзін, закід на супрацьлеглы край. Там сустрэўся Канцыдайлаў, ён падае. Але занадта высока сыходзіць мяч па-за межы поля, удар ад варот. Што ў нас будзе надалей адбывацца? Будзем сачыць. Слуцк пакуль што у гэтай гульні свой план мінімум выканаў. Здолела каманда забіць. І адпраўляецца у нас перадача наперад. Разгортваецца атака Слуцка. Курловіч скідае на Сычова. Сычов мяч прыме ў поле. Прастрэл. Не праходзіць ён. І гэта пенальці ў вароты Батэ. Андрэй Рум добра падстаўляецца пад кантакт з супернікам. Вось, ведаеце, як кажуць, знайшоў свой стандарт Андрэй Рум. Ну, гэта майстэрства, гэта трэба ўмець. Андрэй Рум яшчэ і на газоне паляжыць, пакуль яго партнёры будуць рыхтаваць стандарт. Вось так, на апошняй хвіліне асноўнага часу першага тайма Слуцк можа ўзмацніць свой перавес, хаця пенальці трэба яшчэ забіць. Арсень Скапец, галкіпер, такі даволі фактурны. Ну і Андрэю Руму дапамога медыкаў патрэбная. Тут можа нават замена спатрэбіцца, хаця, здаецца, кантакт быў не самы такі жорсткі. Зараз Владзіслаў Сычоў і Арсеній Скапец пра нешта размаўляюць. Будучы супернікі на 11-метровым, ну і насамрэч, на жаль, няма на футбалістах мікрафонаў. Цікава было б паслухаць, што Арсеній Скапец свайму візаві кажа. Ну і вось гэта узнятыя рукі, гэта прыёмы з псіхалогіі ад Арсенія Скапца. Неяк нападаючага вывесці на эмоцыі, вывесці псіхалагічна, заставіць гуляць у сваю гульню. Ну і зараз Арсенію Скапцу прапануюць зачапіцца нагамі за лінію. Як мінімум адна павінна атрымацца лініі пры ўдары. Ну, у нас тым часам Владзіслаў Сычоў рыхтуецца да гэтага стандарта супраць Арсенія Скапца. Сычоў прабівае і разводзіць мячы галкіпера ў розныя куты.
Гэта 2-0 на карысць Слуцка. І колькі хвілін у нас будзе дададзена да асноўнага часу першага тайма. Будзем глядзець за гэтым, калі Слуцк адсвяткуе свой гол. Уладзіслаў Сычоў робіць лік 2-0. І вось так за апошнія 5 хвілін тайма Слуцк забівае двойчы. І нічога не будзе дадаваць Сергей Клімашэўскі. 2-0 на карысць Слуцка да перапынку. Артур Чудук 42-я. Уладзіслаў Сычоў 45-я хвіліны, абодва галы. Слуцк правёў са стандартаў, але галы не пахнуць. Слуцк наперадзе 2-0. А мы адпачнем 15 хвілін, адпачнуць футбалісты, адпачнуць арбітры. Ну і ведаеце, як казаў цёзка аднаго з футбалістаў Слуцка па прозвішчы вядомы брытанскі пісьменнік Толкін, укладаючы гэтыя словы свайго героя Гэндальфа: «Я вярнуся з першым променем сонца на 5-й дзень с усходу». Ну а мы вернемся праз 15 хвілін на гарадскі стадыён у Слуцку, каб далей сачыць за футболам.
Мы вяртаемся на слуцкі гарадскі, дзе ўсё рыхтуецца да пачатку тайма нумар 2, супрацьстаяння Слуцка БАТЭ-2. 2-0 пасля першай паловы. Артур Чудук 42-я, Владислав Сычоў з пенальці 45-я хвіліны. І у нас па адной замене ў складзе з кожнай каманд рыхтуецца. Будзем глядзець, хто з'явіцца на полі з новых футбалістаў. Лагічна было насамрэч, што прыбегне да ратацыі Слуцк, які нядаўна гуляў у кубку. Ну і, ў прынцыпе, у БАТЭ таксама ёсць такая практыка, што гульцоў, якіх аддаюць з асноўнага складу, таксама не трымаюць на полі болей за гадзіну. Што тычыцца ў нас замен, з'яўляецца у нас футбаліст БАТЭ, з'яўляецца і футбаліст Слуцка. Што тычыцца БАТЭ, это логичная замена. Панасевич уже у гэтым сезоне адзначаўся, выходзячы запасных. З'яўляецца новы футбаліст Слуцка, это Павел Цыслюкевич. Ён у нас памяняў, здаецца, Дмітрия Некрашевича, так, менавіта яго на полі мы не бачым. Ну і вось, агучваюць у нас замены. Агучваюць у нас замены. Алексей Панасевич выходзіць замест Глеба Пратасені, а Павел Цыслюкевич з'яўляецца на полі замест Дмітрия Некрашевича. Вось такія две рокіроўкі, і з іх улікам прабяжымся хутенька па стартавых складах. Пачнем са Слуцка. Мікіта Робак, галкіпер, 35 нумар на яго цішоцы. Артур Чудук 5, Артем Толкін 6. Атака Слуцка, прастрэльная перадача, адбіваюцца барысаўчане. Владислав Сычоў 9, Павел Цыслюкевич 10, Владислав Федосов 11, Андрей Рум с капитанской повязкой 15, Игнатий Сидор 21, Вадим Курлович 27, Андрей Шкондин 44, Арсений Концедайлов номер 77. У БАТЭ Арсений Скапец 35, у поля ему допомагает Роман Алиев 7, Алексей Панасевич 5, капитан команды Платон Колосовский 8, Игнат Куиму 10, Евген Шахнович 14, Матвей Гаврилов 22, Максим Мардас 44, Евген Махнаш 47, Валерий Кисель 66, Мардас з мячом, не проходит. Гэтая атака, в угловой он зарабляе, Ярослав Кузьмянок, номер 77. Александр Гардейчык, Александр Баранов, галоўныя трэнеры Слуцка і БАТЭ. Адпаведна, па Александры Баранове сітуацыю мы з вами тлумачылі. Ён выконвае абавязкі, бо пакуль што не заявіў Слуцк не заявіл БАТЭ-2 Мікалая Рындзюка, пра якога ўжо ішла гаворка, што ён узначаліць каманду. Гэта будзе насамрэч такое добрае легендарнае вяртанне. Першы вуглавы ў гэтым тайме зноў жа за БАТЭ. 4-1 па вуглавых у нас было ў першай палове, 1-0 у другой. Ну і вось зараз Арсений Концедайлов чакае, пакуль партнёры выйдуць у нас у атаку. І, дарэчы, зазначаем, што застаўся ўсё ж такі на полі пад 17 нумарам Дмітрий Некрашевич. Будзем глядзець, што ж у нас адбылася за замена. Тым часам Федосаў, як жа ён прабівае міма варот. Ну і вось ведаеце, шаноўнае гаспадарства, а не выйшаў Павел Цыслюкевич, гэта Дмітрий Некрашевич. Ён так перад броўкай пабегаў, нібыта на замену. Выходзіць, замена адбылася толькі ў складзе БАТЭ. Таму паспяшаліся мы з заменой у складзе Слуцка. Дмітрий Некрашевич на полі застаўся. Ну і вось Арсений Концедайлов зараз разганяе так свае каманды. На Шкондина. Рум. Рума з ног збіваюць. І той аддае права выконваць стандарт Арсению Концедайлову. Концедайлов на Сидора. Сидоров Мардаса на дрыблингу прибирая.
Скидае на Чудука. Той на Сычова. Сычов, няўдалая перадача надалей на партнёра. Гэта быў Дмітрый Некрашевич. І все ж таки 18 нумар у нас на поле застаўся. Батыя ў сваёй атацы Алексей Апанасевич. Апанасевич на дрыблингу. Простреливая, случайно отбиваются. Канцедайлау. И володая мячом зараз Слуцк. Все спокойно, з ножа. Гаспадары поля пачынаюць рабіць сваю такую цікавую спрабу забіваць гульнявыя парывы супернікаў у першую чаргу, но ўжо толькі потым ствараць свае моманты. Сычоў ніжэй скідае. І парушэнне правіл з боку барысаўчан. Вось зараз у нас занадта эмацыйна. Хтосьці з барысаўскіх футбалістаў размаўляе з Сергеем Клімашэўскім. Быў гэта Матвей Гаўрылаў і пакуль што без карткі, але ж магчыма, гэта было апошняе вуснае папярэджанне да 22-го нумара ад арбітра. Тым часам Скапец з мячом сустракаецца. Ну, ідзе вялікая група слуцкіх футбалістаў размінацца. Там адразу бачны свае прычоскай Владзіслаў Чабатар. І некалькі яшчэ футбалістаў. Некрашевич тым часам з мячом. Некрашевич вось так некалькіх супернікаў прыбраў, спрабаваў аут выбіць, не атрымалася. Падача ад барысаўчан няўдалая. Подбор за імідж, Максим Мардас, Валерий Кисель. Скидка далей на партнера, зноў жа Кисель. І таким трохкутнікам спрабавалі барысаўчане ў атаку выйсці, не атрымалася. Слуцк перахапіў. І ў сваю атаку каманда Александра Гардзейчыка выходзіць. Некрашевич. Скидка на партнера. І няўдалая перадача, там Яўген. Ягор Махнач перадачу перахапіў, Яўген Шахнович яму дапамагае ў цэнтры абароны. Тым часам той же самы Шахнович з мячом сустракаецца. І будзем глядзець мы надалей за падзеямі. Дарэчы, адбываецца у нас гульня і ў вышэйшым дывізіёне. Толькі распачалі сваё супрацьстаянне МЛ Віцебскі футбольны клуб Мінск. На 13-й хвіліне Александр Ксенафонтаў у гэтым матчы лік адкрывае. Мінск вядзе ў МЛ 1-0. Тым часам Федосаў здалёк прабівае. Робіць гэта міма. Удар ад варот Арсенія Скапца. Скапец на Шахновича адразу разгуляў. І Андрей Рум уключыўся ў прэсінг. Мяч, здавалася, для сваёй каманды перахапіў, але ж Федосаў не дацягнуўся да яго ў падкаце. У нас 2-0. Напрыканцы першага тайма Артур Чудук, Владзіслаў Сычоў двума стандартамі скарысталіся і такі лік для Слуцка зрабілі. Гэты лік, ой-ой, Максим Мардас мог зараз небяспеку ствараць, але Мікіта Робак першы да мяча паспеў. Такі лік у нас вызначае, што Слуцк будзе ўзначальваць табліцу, маючы 31 пункт. Першая каманда, якая перабірае гэтую планачку за 30 пунктаў. Батэ зараз у атацы быў, усё ў межах правілаў адбору ў Слуцка. Батэ, у сваю чаргу, будзе знаходзіцца на 14 месцы, 11 пунктаў. Да Слуцка зможа не тое, што наблізіцца, але застацца на той жа дыстанцыі, толькі СКА. Калі сёння пераможа ў матчы з Юнікс Лапс, будзе ў каманды з Мінска 27 пунктаў. Ну а калі сёння Юні здолее перамагчы, то Слуцк будзе весці свайму бліжэйшаму пераслядоўніку ўжо 7 пунктаў
Жоўтая картка у нас першая у нашым матчы. Для Матвея Гаўрылава. Ўсё ж таки дакладна мы казалі, што будзе тое самае апошняе папярэджанне, які арбітр вынес. Усё ж таки апошні. Матвей Гаўрылаў, жоўтая картка. І для левага абаронцы Батэ-2 ситуацыя такая сур'ёзная. Матвей Гаўрылаў у нас часцяком у нейкіх гісторыях з фаламі, з разборкамі фігуруе, таму можа быць гэта вялікай праблемай для трэнерскага штаба Батэ. Руб. Дарэчы, на гэтым жа краі дзейнічае былы барысаўчанін Андрэй Шкондзін. Ён якраз з мячом пракідвае на Сычова. Сычоў, падача. Махнач там паветра выйграе. І адпраўляе мяч наперад, але ж Толкін і Сідар яго суправаджаюць да Мікіты Робака. Глядзім далей. Адпраўляецца мяч наперад. Курловіч. Перадача на Некрашевіча, той прабівае і не трапляе ў вароты. Дмітрый Некрашевіч на 56-й хвіліне, ведаеце, шанец матчу страчвае для таго, каб забіць. Усё для партнёра зрабіў Вадзім Курловіч, такую перадачу выразаў. Ну а Дмітрый Некрашевіч усё ж такі забіць не здолеў. Галоўнае, каб гэта не згуляла. Злы жарт са Слуцкам. Усё ж такі каманда разумее, што Батэ ў другім тайме можа ўключацца, можа сыходзіць з гэтага ліку. Панасевіч прабівае, але вышэй за браму. У малодшым беларускім класіка з мінскім Дынама якраз бела-блакітныя вялі ў ліку 2-0 да перапынку. Ну а Батэ пасля выхаду з распранальнай здолелі тройчы забіць у варот супернікаў і здабыць перамогу. Але ж ўсё ж такі Слуцк гэта іншы свет, гэта каманда, якая 100% мэту сабе ставіць на гэты сезон вяртання ў вышэйшы дывізіён. Слуцк, здаецца, у першай ліге, калі мне не падманвае моя памяць, не гуляў з 2013 года. Настолькі даўна Слуцк не бачыў другога па моцы дывізіёна. Ну, ўсё бывае. Ведаеце, у першы раз за много гадоў калісьці у Германіі была гісторыя з футбольным клубам «Гамбург», на стадыёне якога нават гадзіннік стаяў і адлічваў, колькі Гамбург не вылятаў. І ўсё ж такі Гамбург у свае часы з Бундеслігі вылецеў, абнуліў гэты самы гадзіннік, ну і потым праз некалькі сезонаў вярнуўся ў вышэйшы нямецкі дывізіён. Тым часам Слуцк у атацы, да Сычова мяч дойдзе, але ж дойдзе ў становішчы па-за гульнёй. Гучыць свісток Сергея Клімашэўскага, узняты сцяжок яго асістэнта. Дарэчы, нагадаем мы судзейскую брыгаду. Сергей Клімашэўскі з Мінска, але родам з Барановічаў, працуе ў нас галоўным арбітрам гэтай сустрэчы Анатоль Муха са сталіцы і Мікалай Казак, гарадскі пасёлак Зембін. Вось ён менавіта прызначаў зараз становішча па-за гульнёй, працуюць у полі асістэнтамі. Андрей Бичик, 4-й рэферы, горад Салігорск. Віталь Малютін, Магілёў. У нас інспектор сустрэчы. Дарэчы, вось, ведаеце, часцяком кажуць, што нельга прызначаць суддзей з таго горада ці раёна, дзе гуляе каманда, але вось зараз сваім узнятым сцяжком Батэ трэцяга прапушчанага выратаваў арбітр з Барысаўскага раёна, дзе месціцца гэты самы гарадскі пасёлак Зембін. І вось Мікалай Казак зараз сваю справу выканаў, але выканаў проста на 100% дакладна. І ніякай дапамогі тут, ну, зусім не знойдзецца.
Миколай Казак сёння за футбол, сёння за правілы. І падвойная замена рыхтуецца у нас у складзе БАТ-2. Хутчэй за ўсё пойдзе у нас адпачываць Максим Мардас. Пойдзе у нас адпачываць хутчэй за ўсё, хто яшчэ, магчыма, Платон Каласоўскі ці Ярослав Кузьмянок, таксама людзі, якія у нас бліжэй прыцягнутыя да асноўнага складу. І рыхтуюцца новыя футбалісты. Слуцк пакуль што спакойны, Слуцк не рэагуе. Мы нават Слуцку за лішнюю замену перапынку намалявалі, калі там Дмітрый Некрашевіч падмануў усіх. Знаходзіўся на броўцы, нібыта на замену хоча выйсці. Робак тым часам з мячом. І забірае мяч у рукі галкіпер. Малады хлопец, дарэчы, Мікіта Робак, які не вытрымаў канкурэнцыі ў Нёмане і перайшоў у футбольны клуб Слуцк, набірацца вопыту, набірацца досведу. Галкіпер, які прайшоў усе ступені акадэміі АБФФ, выхаванец Нёмана. Ну і зараз, як і той же Марат Васількевіч, набіраецца вопыта ў Слуцку. Усё ж такі ёсць у Гродні і той жа Кірыл Вейдегер, які на 100% асноўны галкіпер Нёмана. Ёсць у Гродні і Артур Маліеўскі, момант мог узнікнуць у БАТ. Ёсць таксама у Нёмане і малады Даніл Беляшоў. Усё ж такі у гэтай канкурэнцыі камусьці трэба было сыходзіць у арэнду. Вейдегер сваю арэнду прайшоў апошнім годам. Гуляючы за Магілёўскі Дняпро, здолеў Кірыл дапамагчы камандзе ўзняцца у вышэйшы дывізіён. Ну і вось зараз той жа шлях праходзіць Мікіта Робак. Замены ў складзе БАТ. Пайшлі у нас адпачываць Валерый Кісель і таксама Роман Аліеў. І на полі з'явіліся, як мы паспелі пачуць, Максим Карповіч і таксама з'явіўся Ягор Фіськоў. Таму сваіх галоўных выканаўцаў наперадзе таго ж Мардаса пакуль што трэнерскі штаб БАТ-2 захоўвае на полі. Тым часам Слуцку сваёй атацы. Шкондзін разгуляў камбінацыю з Сычовым. Шкондзін у штрафной прабівае, адбівае яго ўдар Скапец. Трэба дапрацоўваць абароне, што яна і робіць. Рум на падборы. І аут на карысць Слуцка зараз зароблены. Вось зараз Арсеній Скапец сваю каманду насамрэч на 100% ратуе. І валодаць мячом зноў жа случане. Канцэдайлаў, занадта тонкая скидка. Ну і першая замена ў Слуцка рыхтуецца. Ну, хто калі не Павел Цыслюкевіч на броўцы, мы яго ўжо ў перапынку спрабавалі на поле выпусціць. Ну, і Павел Цыслюкевіч все-таки не Дмітрая Некрашевіча памяняе, а Уладзіслава Федосова. Паглядзім, як Слуцк перабудуецца. Хутчэй за ўсё Канцэдайлаў пойдзе гуляць чыстага форварда. А Цыслюкевіч будзе дзейнічаць на краі. Нават не Федосова мяняе Павел Цыслюкевіч. Мяняли суддзі у нас лічбы. І Дмітрая Некрашевіча мяняе Уладзіслав Федосаў. Тое, што мы ўжо прадказалі ў перапынку. Ёсць у нас тут недзе магічны шар, у які мы зазірнулі, паглядзелі на замену. І на хвілінах 15 раней адправілі адпачываць Дмітрая Некрашевіча, выпусцілі Павла Цыслюкевіча. Таму, шаноўнае гаспадарства, трэба свой нумар прадыктаваць, каму там трэба прадказанні будучага, экстрасэнсорныя паслугі, набірайце, будзем разбірацца. Мы тут уже замены прадказваем. Але гэта ўсё жартачкі. Чакаўся насамрэч выхад Павла Цыслюкевіча, вопытнейшы паўабаронца. Ну, Дмітрая Некрашевіча сёння, ну, не на 100% гульня пайшла.
Много было таких дзеянняў, калі мог Дзіма і папрасцей згуляць, калі мог і паспрабаваць забіць. Ну і вось гэты промах ужо ў другім тайме ён пакідае сваё. Ведаеце, такую чорную пячатку на настрой для Дмітрая Некрашевіча. У нас тут зараз валодае мячом Батыя. І моцная, далёкая перадача ад Матвея Гаўрылава. Не даходзіць справа да дакладнага удару ў бок варот Робака, блакуецца. Першая спроба ад Батыя. Махнач выйграе паветра. Куімаў. Будзе штосьці прыдумляць. І зараз парушэнне правілаў з боку барысаўчан супраць Андрэя Рума. Неправы ў гэтым эпізодзе Максім Карповіч. Максім Карповіч у гэтым эпізодзе, ведаеце, зарабляе, як кажуць, фол па неасцярожнасці. Здаецца, гуляў мяч, але не здолеў гэтым мячом распарадзіцца. Патрапіў Андрэя Рума. Але байцоўскія якасці ў капітана Слуцка на ўзроўні. Працягваем гульню. Тым часам Слуцк закідам на Сычова спрабуе дзейнічаць. Карповіч. Куімаў. Перадача на Каласоўскага. Платон з мячом. Ну і, дарэчы, калі глядзець на гэты склад БТ-2, то, здаецца, Платон Каласоўскі гэта першы гулец на выданне. Удар здалёк, але ж ідзе мяч міма. Матвей Гаўрылаў спрабуе прабіць. Платон Каласоўскі адзін з найлепшых бамбардзіраў дубля, але ж, што цікава, не вельмі так актыўна яго падцягваюць да працы з асноўнай камандай. Таму камусьці, напрыклад, у той жа першай лізе Платон Каласоўскі бады спатрэбіўся. Хлопец такі яркі, крэатыўны. Таму будзем глядзець, дзе ён апынецца падчас летняга трансфернага акна. Гэта не рэклама. За рэкламу Платон Каласоўскі нам пакуль не плаціць, а на жаль. І будзем глядзець за чарговай спробай Слуцка выйсці ў атаку. Але, ведаеце, як кажуць у міні-футболе, пад мастом зараз Паўла Цыслюкевіча пакінулі. І Батэ ў сваім наступе захоўвае мяч каманда Александра Баранова. Шахновіч скідае на Максіма Карповіча, той далей на Каласоўскага. Платон, добрая перадача на Куімава. Не праходзіць гэтая камбінацыя барысаўчан. Рум да мяча дацягнуўся, мог і не кранацца. Там Курловіч, здаецца, паспяваў. Ну і вось такая сумбурная гульня у нас распачынаецца з боку абедзвюх каманд. Ведаеце, у адной са сваіх рэцэнзій Дмітрый Шастаковіч, вядомы савецкі кампазітар, пачуў нешта нібыта сумбур замест музыкі. У нас зараз сумбур замест футбола распачаўся нейкі. Ну і паўза на вадапой, другая ў гэтым матчы. Усе як на чэмпіянаце свету мы працуем у трендах. Мы сочым за сусветнымі зменамі і прымаем іх у наш футбол. Таму Hydration Break. І праз прыкладна секунд 30 хвілінку мы вернемся да гульні. Што у нас будзе адбывацца надалей у наступных турах для каманд, зазірнем у каляндар і распавядзем. Тур нумар 13 адбудзецца ўжо на наступным тыдні. Батэ 28 чэрвеня згуляе А-18 на сваім родным стадыёне спартова-аздараўленчага комплексу «Алімпійскі» ў Мінску. Будзе прымаць СКА-1938. Што тычыцца Слуцка, то ў суботу 27 чэрвеня каманда Александра Гардзейчыка будзе гасцяваць у
нядаўняга суседа па турнірнай табліцы футбольнага клуба «Слонім 2017». Вось ведаеце, з нядаўнімі зменамі у юрыдычнай асобе Слуцка у нас адбываецца такая справа, што два клубы з гадамі ў назве у нас гуляюць, прычым два клубы, назва якіх пачынаецца з літары «С». Таму гэта для аматараў футбольнага бінга таксама будзе цікавай знаходкай. Што тычыцца наступных матчаў іншых у 13-м туры, адкрывае яго яскравая вывеска ў Пінску. Вална будзе прымаць Бумпрам. У нас тым часам Батэ ў атацы, Гаўрылаў прабівае, не забівае. Удар ад варот. Толькі зарабляе для суперніка, бо рыкашэтам ад кагось з партнёраў адпраўляе мяч. Да ворот надалі 15-я гадзіна, Смаргонь, стадыён юнацтва, таксама яскравая вывеска. Смаргонь Салігорск, будзем глядзець. І за гэтым супрацьстаяннем 16-я гадзіна Слонім Слуцк, 17-я Гомель 2 Сіповічы. Гэта, ведаеце, як у адным старым трэку Аксімірона прывітанне са дна. Ну, у нас Сіповічы, дарэчы, першую перамогу здолелі здабыць. У апошнім туры гуляючы з Оршай 2-1. 27 чэрвеня А-18 у Маладзечні на гарадскім стадыёне Маладзечна Ліда супрацьстаяннем. Таксама 19:30 у Мінску на стадыёне Груганы Хаб. Гэта былы стадыён мінскага абласнога ліцэю на вуліцы Сярова, што месціцца каля станцыі метро Слуцкі гасцініц. Юнікс Лабс будзе прымаць Ніву з Доўбізна. Гэта праграма суботы. Што тычыцца нядзелі, скажам, пасля гэтай атакі Слуцка, якая сканчваецца аўтам. Нядзеля. Орша, гарадскі стадыён, 14:00, Орша, Мінск 2. 16:00, Астравец, АСК стадыён, Астравец, Дынамо, Мінск 2, ці Дынамо БДУФК, як вам больш падабаецца. І праграма скончыцца А-18, Батэ 2, спартова-аздараўленчы комплекс Алімпійскі, штучнае поле, у суперніках СКА 19:38. Вось гэта праграма 13-го тура Макслайн першай лігі. Усе матчы у прамым эфіры пакажа YouTube-канал АБФФ, таму сачыце за усімі сустрэчамі, сачыце за Макслайн першай лігай. А мы з вами нагадваем, што цікавыя бонусы для сваіх гульцоў новых і старых рыхтуе партнёр лігі, букмекерская кампанія Макслайн. Ну а мы сочым за трайной заменай у складзе Слуцка. Бачым мы, што Арсеній Канцыдайлаў, Вадзім Курловіч і Уладзіслаў Федосаў ідуць адпачываць. З'явяцца на полі Уладзіслаў Чабатар. Ён мяняе Уладзіслава Федосава. З'яўляецца на полі Ілля Цішуроў. Ён, хутчэй за ўсё, замест Канцыдайлава. І Курловіча мяняе Уладзіслаў Кульчыцкі. І будзем глядзець мы за тым, як новыя гульцы у складзе Слуцка ўвайдуць у гульню. Федосаў некалькі дакладных эпізодаў не рэалізаваў. Курловіч момант для трэцяга гола ствараў для Дмітрая Некрашевіча. Ну і Арсеній Канцыдайлаў таксама быў актыўны, хаця сёння голам адзначыцца не здолеў. Вось такая у нас трайная ракіроўка адразу ад Александра Гардзейчыка. Дачакаўся замен супернікаў, даў сваім хлопцам згуляць прыкладна 70 хвілін і адразу траіх зняў з гульні, спутаўшы карты сваім супернікам. Кульчыцкі за мяч чапляецца, скідае на Цішурова. Той зачапіцца не здолеў. Чакаем рашэння Мікалая Казака. Там спрэчка была в углавы ці удар ад варот. Лайнсман дэманструе, што Арсеній Скапец будзе пачынаць гульню
са сваіх валоданняў. Цішуроў. На Рума гуляе. Рум зноў на Цішурова. Хтосьці буцу згубіў. Ведаеце, гэта ёсць цікавая гісторыя пра самы кароткі аповед ад Эрнеста Хемінгуэя. Прадаецца дзіцячы абутак, ніводнага разу не ношаны. Ілля Цішуроў губляе сваю буцу, але нікому яе не прадае, нікому не аддае, забірае сваё. Гэты малады нападаючы, які некалькі гадоў таму проста ўскалыхнуў другую лігу, гуляючы за брэсцкі цэнтр футбола. Ну і за нас зараз Платон Каласоўскі спрабуе сваю атаку разгарнуць. Дарэчы, маглі зараз барысаўчане разгарнуць наступ праз левы край, але не атрымалася. Што цікава, у нас пакуль што левыя вароты, калі глядзець з нашай каментатарскай пазіцыі, шчаслівыя. А для каманд правыя пакуль што з мячом не сустракаліся. Дмітрый Некрашевіч быў блізкі, нагадаем, але ж не дайшла справа да гэтага. Махнач аддае перадачу на партнёра. Гэта якраз яго партнёр па цэнтры абароны Яўген Шахновіч. І барысаўчане правым краем разгортваюць атаку. Пры гэтым бачым мы вось Ярослав Кузьмянок, Матвей Гаўрылаў высока ўздымаецца. І Батэ тут пры атацы перабудоўваецца ў нейкі гібрид. 2-1-4-2-1, калі палічыць. Вось такая гібридная схема менавіта пры атацы з высокай пазіцыяй. Крайніх абаронцаў. Тым часам Мікіта Робак рыхтуецца мяч увесці у гульню. У галкіпера Слуцка, здаецца, та і працы не было асаблівай у гэтым матчы. 77 хвілін у нас амаль падышлі да сканчэння. Мікіта Робак дзесьці спакойна выцягваў, дзесьці дапрацоўваў, дапамагаў абаронцам, але каб на 100% сказаць, што былі, як кажуць у статыстыцы, вялікія сейвы у Мікіты Робака, сёння не скажаш. Усё спакойна робіць абарона, дзесьці дапамагае галкіпер, але ж барысаўчанам не хапае сёння яскравасці менавіта у апошняй стадыі атакі. Гаўрылаў. Супакойлава яго, дарэчы, жоўтая картка, тым часам Мардас скідае на партнёра, гэта Фіськоў, зноў жа Мардас. На Карповіча, чакалі яго на полі, дарэчы, у перапынку, Кузьмянок. Карповіч, няўдалая перадача, і можна зараз Слуцку паспрабаваць выйсці з абароны. Кульчыцкі памыляецца, ніякага парушэння правілаў не будзе. Цішуроў не апрацаваў гэты мяч. Ілля Цішуроў. Ну і вось Павел Цыслюкевіч з навукай, як трэба мяч апрацоўваць. Шабатар не сустракаецца з мячом, яшчэ і правілы парушае. Уладзіслаў, футбаліст, дарэчы, як і Арсеній Канцыдайлаў, знаёмы сваім тыктокам, дзе часцей больш распавядае не пра футбол, а пра свае заняткі ў трэнажорным зале. Замена ў складзе Слуцка і апладысменты па трыбунах вызначаюць, што Андрэй Рум ідзе адпачываць. Капітан каманды
Ведаеце, як калісьці пра Фрэнка Лэмпарда казалі, сэрца Чэлсі, дыспетчар Чэлсі, душа Чэлсі, то вось Андрэй Рум для Слуцка гэта вось свой такі вось местачковы Фрэнк Лэмпард. Алексей Сямёнаў уваходзіць у гульню, таксама выхаванец мясцовы, многа гадоў, які аддаў Слуцку, атрымлівае ён капітанскую павязку і ў цэнтры абароны будзе дзейнічаць. Будзем глядзець, хто Толкін уздымецца пакуль што на пазіцыю апорнага. Карповіч. Ну, гэта спроба Александра Гардзечка ўжо на ўсе замкі зачыніцца. Калі ў цябе номінальная цэнтральная абаронца дзейнічае на пазіцыі апорнага, гэта пазіцыя апорніка-разбуральніка. Як кажуць у футболе, гэта проста спроба не даць суперніку нават у штрафной, а на падыходах да штрафной нічога стварыць. Парушэнне правілаў з боку барысаўчан, яскравая рэакцыя Ярослава Кузьмянка. Хоць у хайлайты наразай гэтыя рэакцыі футбалістаў БАТ2. І у нас Ігнацій Сідар з мячом сустракаецца. Сямёнаў наперад адпраўляе. Але ж перахапілі барысаўчане. Мардасу Толкін не дазваляе выйсці ў атаку адразу. Але ж Мардас дабіраецца да штрафной. І удар ад варот. Удар ад варот барысаўчане да суперніка прыводзяць, не здолелі зарабіць нават вуглавога. Што у нас вядома надалей па сённяшнім гульнявым дні ва ўсіх дывізіёнах? Юнікс Лабс і СКА пачынаюць прыкладна праз 18 хвілін, ужо вядомыя склады. Ну што цікава, СКА, які таксама ў сераду гуляў у кубку, амаль без ратацыі выходзіць на супрацьстаянне з Юнікс Лабс. Замены ў складзе БАТ адбыліся. Платон Каласоўскі пайшоў адпачываць і Ігнат Куімаў. Замест іх Мацвей Тоўкач і Ян Шумскі на полі з'явіліся. Тоўкач гэта ўзмацненне атакі, безумоўна, ну а Ян Шумскі гэта футбаліст, які можа ў цэнтры поля як дырыжор працаваць. БАТ2 бачым мы, што з улікам Апанасевіча, з улікам Мардаса можа перабудавацца нават у 4-2-4, паспрабаваць адгуляцца такой вось гарэзлівай схемай. Але ж Слуцк гэта супернік, які можа вытрымліваць моцны ціск. Яны гэта і ў кубкавым матчы з Дынамо прадэманстравалі. 74 хвіліны трымаючыся без прапушчанага голу. Барысаўчане парушаюць правілы. Ну і жоўтая картка ў нас для Алексея Апанасевіча. І вось зразумела, ці за парушэнне, ці за тое, што было пасля яго. Як Алексей Апанасевіч з мячом бег, яго адкінуў. І у нас тут каля хлопчыкаў болбояў добрае ўзмацненне склада Слуцка. Мбапе, Белінгем, хтосьці яшчэ, каго мы не пабачылі. І Златан Ібрагімавіч, які кар'еру вырашыў аднавіць у Слуцку. Ці хопіць у Александра Гардзечка замен на такіх зорак? Сямёнаў. Цішурова знаходзіць перадачы, той на дрыблінгу на Сычова. Сычоў нават на каратке перагуляў арбітра. Здолеў падаць, але Арсеній Скапец мяч у рукі забірае. 84-я хвіліна, у нас усё менш і менш часу да сканчэння гэтай сустрэчы. Ну і Слуцк упэўнена пакуль што ідзе да сваёй мэты, да 31-га пункта пасля
12 тураў Слуцк толькі аднойчы страчваў пункты ў матчах першай лігі, прычым не прайграўшы, а згуляўшы нулявую нічыю са Смаргонню. Пакуль амаль беспамылкова каманда Александра Гардзейчыка праходзіць турнірную табліцу. Ну і першую лігу агулам, але ж у першай лізе ўсё ж такі, як мы ўсе добра ведаем, 34 туры, прайшло толькі 12. Ну і добра ведаем мы, што нават калі ты быў лідарам першага кола, не заўсёды ты выйграеш чэмпіянат і не заўсёды ты нават выходзіш у вышэйшую лігу. Таму Слуцку трэба надалей працаваць, як каманда працуе зараз. Ну а БТ-2 насамрэч фаварыту добры бой дае. Двойчы прапусціўшы толькі са стандартаў. Ну, в прынцыпе, каманда такая, вось, як мы казалі, вясёлая, каманда, якая можа бегчы. Но ў вышэйшай лізе ў нас напрыканцы тайма МЛ Віцебск усё ж такі зраўнівае лік у супрацьстаянні з Мінскам 1-1. Становіцца лік там, Александр Місарович забівае свой гол. Тым часам Слуцк са стандарта нічога не выцягнуў, але захаваў за сабой падбор. Чудук. Шкондзін. Але ж выпускае Андрэй мяч па-за межы поля. Разгулялі барысаўчане хутка гэты аут. Махнач. На Карповіча, той далей на Мардаса. Мардас праходзіць Сямёнова. Але Слуцк вяртае сабе валоданне. Чабатар прапускае сабе на ход, аддае на Цішурова. Цішуров гэтую перадачу не прымае. Шкодзін добра пяткай выбівае, не паспявае Сычоў да гэтага мяча. Аут на карысць БТ-2. Мацвей Гаўрылаў. Шахнович. На Шумскага. Шумскі далей у цэнтры знаходзіць Мардаса. Мардас апусціўся на пазіцыю паўабаронцы. Што цікава, БТ працягвае дзейнічаць па схеме, здаецца, 4-4-2. Да Скапца мяч даходзіць. Той перадачай знаходзіць Шумскага. Ну і бачым мы, што Толкін узняўся у нас вышэй па пазіцыі. Барысаўчане з мячом прабіваюць па варотах і толькі што вуглавы зарабляюць. Толькі што вуглавы. Паглядзім, як са сваім стандартам справяцца футбалісты БТ у другім тайме. Не так много вугловых, як у першай палове. Подача. Робак мяч у руки забирае. Валится на газон. Ну і некалькі секунд для сваёй каманды выйграе. Сергей Клімашэўскі ўжо пачаў адлічваць знакамітае правіла 8 секунд. Чабатар. Прытрымлівае яго Яўген Шахновіч, ну і гэта стандарт на карысць Слуцка. Няма ўжо Арсенія Канцыдайлава. І будзем мы глядзець за стандартам ад Слуцка. Сычоў. Прабівае, барысаўчане прымаюць у мурок на гэты удар. Выходзіць БТ ў сваю контратаку, але спыняе яе Ігнацій Сідар. 89-я хвіліна ў нас ідзе. Ну і праз хвіліну і 50 секунд прыкладна даведаемся мы, колькі кампенсуе часу у гэтым тайме нумар 2 Сергей Клімашэўскі. А былі замены, была пауза на вадапой, парушэнне правілаў, жоўтая картка для Артёма Толкіна.
Але той нават да арбітра не бяжыць. І будзем глядзець мы за гэтым стандартам. Рыхтуе БТ падачу. Ну, а мы будем глядзець у першую чаргу на Максима Мардаса, але разгулялі нізам барысаўчане, расцягнулі абарону суперніка, і вось зараз праз ніз спрабуюць камбінаваць, але там Ігнацій Сідор, які проста выбівае мяч па-за межы поля. Аут на карысць БТ. Хутка барысаўчане яго разгулялі. Мардас. Не праходзіць перадачы. І вось зараз Цішуроў шукае партнёра. Скідка на Сямёнова. Гаўрыла ў падкаце. І аут на карысць Слуцка. Слуцкі яшчэ некалькі секунд гэтым стандартам выйграе. Цішуроў. У барацьбе з 4 супернікамі мяч захоўвае, але не так моцна аддае перадачу, як хацелася б. Кузьмянок. Не праходзіць перадача на Панасевіча, але тут Павел Цыслюкевіч не паспее. 3 хвіліны у нас будзе працягвацца матч па-за межамі асноўных 90. І Максим Мардас з мячом можна было б прабіць адразу. Хаця слуцкія абаронцы ўсё добра перакрывалі. Карповіч на партнёра. Махнач. Не праходзіць гэты закід. Чабатар няўдала скідае на партнёра. Барысаўчане з мячом. Першыя 30 секунд у нас прайшлі да дадзенага часу. Ну і пакуль што Батыя ў сваёй атацы знаходзіцца. Гаўрылаў на Мардаса скідае. Удар здалёк для Мікіты Робака. Гэта лёгкая здабыча. І даведаліся мы лепшых гульцоў сённяшняга матча. Максим Мардас вызначаны такім у БТ-2, у Слуцка такім вызначаны Ігнацій Сідор, які стварыў першы гол. Дапрацаваўшы эпізод да сканчэння, я аддаўшы перадачу на Артура Чудука. Артура Чудука, які зараз вядзе барацьбу з супернікам на мяжы поля. І удар ад варот зарабляе Артур Чудук для сваёй каманды. Палова у нас прайшла да дадзенага часу. Мікіта Робак. Рыхтуецца ўвесці мяч у гульню. Чуе свісток Сергея Клімашэўскага. Моцны закід. Чапляецца за мяч там Чабатар. Але ж не здолеў знайсці партнёра. Барысаўчане перахапілі, выходзяць у сваю контратаку. Тоўкач. Адзін супраць некалькіх супернікаў. Па нагах атрымлівае жоўтая картка у нас. Для кагосьці са слуцкіх абаронцаў. Ну і Мацей Тоўкач, яго рэакцыя на гэта парушэнне правілаў. Хацеў ён прайсці ўжо да варот, забіць свой гол. І гэта быў насамрэч гол прэстыжу, бо меней за 15 секунд да сканчэння часу дададзеных у нас застаецца. Ну ці здолее зараз Максим Мардас, лепшы гулец у складзе БТ-2, гэты самы гол прэстыжу правесці ударам са штрафнога. Там таксама і Максим Карповіч, там таксама і яшчэ адзін футбаліст у жоўта-сіняй цішотцы. Гэта Мацвей Гаўрылаў. Ну і Карповіч з Гаўрылавым застаюцца каля мяча. Мардас адыходзіць, Мардас ідзе на падачу магчымую і становіцца мурок да суперніка. Прабівае Карповіч вышэй за браму.
І на гэтым усё. Слуцк, дзякуючы 2 галам напрыканцы першага тайма, здабывае перамогу ў супрацьстаянні з БАТЭ-2. Случане першымі ў чэмпіянаце набіраюць 30 пунктаў, захоўваюць лідарства. 31 пункт у Слуцка, у БАТЭ застаецца 11. На гэтым будем мы з вами развітвацца. Ведаеце, як кажуць, бывайце здаровы, жывіце багата і прыходзьце на беларускія стадыёны. Сачыце за беларускім футболам. Ну а мы, ваш каментатор Иван Мицкевич, футбольный клуб Слуцкий, футбольный клуб БАТЭ-2 развітваюцца з вами до наступнага 13-го тура. Праз тыдзень сустрэнемся тут ці на іншых полях першай да вышэйшай жаночай ліг. Ну а пакуль да пабачэння і да сустрэчы на беларускім футболе.